Што за пачатак году? Котсон, вы толькі паглядзіце, якія справы нам прапануюць расследаваць. Хто сказаў чык-чырык? Што курыць азаронак? Справа пра 8 ліпавых таблічак кацінага драпапісу? Хлопатнае дзельца. Збірайцеся, Котсон, нам спатрэбіцца дапамога. Вітаем вас, шановне гаспадарства, на хвалі цудоўні. Рады бачыць вас у новым 2021 годзе. З вами я, зноў наша котка, і яшчэ 36,6 катоў, на гэты раз дэтэктываў. Крыху мы краналіся існавання гэтай кніжкі ў мінулым нашым выпуску пра 36,6 катоў. Можете паглядзець агляд па спасылцы пад відэа. І сёння мы будзем больш грунтоўна разглядаць непасрэдна вось гэты твор. Гэтым разам павядзецца гісторыя пра далейшыя прыгоды нашых любімых пухнасцікаў у колькасці 42, то бок 36 плюс 6 малых. І нашы сябры выступяць аж у цэлых двух новых іпостасях. Першае гэта мастакі і першаадкрывальнікі новага віду мастацтва, который называецца каціны драпапіс. А другая іпостась гэта ўласна дэтэктывы, которые расследуюць справу пра знікненне твору ўласнага мастацтва. Афармленне кніжкі знаёмае тым, хто бачыў першую частку. Гэта ўсё той же фармат А5 з прыгожымі ілюстрацыямі на крайдаванай паперы. Ілюстрацыі належаць аўтарству Наталкі Гайды. І гэта ўсё тая ж Галіна Удавіченка, украінка, і пераклад адпаведна зроблены з ейнай роднай мовы на беларускую. Структура кніжкі на гэты раз абсалютна звычайная. Гэта звычайны падлеткавы раман в класічнай форме. Адзінае, што в падзеі нас вкідваюць амаль адразу з першых жа строчак, праўда, са словаў каментатара «Чорнага кота». Это лагічны працяг папярэдняй часткі, хаця ўспрымаецца і чытаецца і з'яўляецца. Гэта канкрэтна кніжка абсалютна незалежным творам. Для того, каб разумець, што тут адбываецца, абсалютна не абавязкова чытаць частку першую. Хочацца сказаць, вылучае гэтую кніжку шэрагу падобных, але насамрэч нічога не вылучае, таму што і падобных гэтай кніжцы даволі складана знайсці. Як і большасць кніжак для дзяцей, яны не тыповыя, не шаблонныя. Дарэчы, тут ёсць нават каціная лав-сторі, такая лайтовенькая. А яшчэ лайфхак па выжыванні в перыяд крызіса. Каты і сабакі, тут з'яўляюцца сабакі, учыняюць танцавальна-спеўны батл в переходе. Для тых, хто в падлеткавасці там не быў, раім пачытаць. А ты играл в переходе? Быў. Вельмі класна пададзенае развіццё гісторыі кожнага персанажа, то бок многія з саміх нашых коцікаў, да і людзі, іхнія жыццёвыя гісторыі таксама атрымліваюць працяг. Напрыклад, у Стася, галоўнага героя, заводзіцца дзяўчына, з которой таксама завязаныя сюжэтныя перыперыі. Кое-хто з коцікаў знаходзіць сабе новы дом, іншыя коцікі за яго перажываюць, але ўсё разумеюць. Кніжку чытаць цікава. І вось гэта, напэўна, варта адзначыць. Зноў жа, яе цікава чытаць і дзецям, і дарослым таксама. І, канешне, як у любой дзіцячай кніжцы, тут ёсць асноўная ключавая мараль, которая заключаецца ў словах «красці кепска». І што па выніку? Чарговая класная, якасная кніжка для дзяцей і падлеткаў, которая цікава чытаць і адным, і другім, з прыгожымі карцінкамі, зручным шрыфтом, цікавымі ілюстрацыямі. І я гэтую кніжку таксама пакідаю сабе на паліцах. Таму магу раіць ад сваёй асобы абсалютна суб'ектыўна, але раіць магу. Яна і смешная, яна і крыху незвычайная, у ёй класныя харызматычныя персанажы. І асобна, калі вам закаціла першая кніжка, то вам гэтую мець амаль абавязкова. Далей выбіраць вам. Знайсці яе можна, зразумела, у нас, знайсці хутчэй за ўсё яе можна і в любых іншых кнігарнях, але лепей, канешне, замаўляйце у нас. І што хочацца яшчэ сказаць. Мы тут, канешне, стараемся аглядаць прыстойныя кніжкі, цікавыя кніжкі і годныя кніжкі, але калі у вас ёсць жаданне, мы можам крышачку і пахэйціць. Ёсць у нас на прыкмеце пара-тройка выданняў, ад набыцця которых хацелася бы вас перасцярэгчы. Так што, калі у вас такое жаданне на падобны агляд ёсць, можете пра гэта паведаміць у каментарах. На гэтым на сёння у нас все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, дзеліцеся гэтым відэа, пішыце каментары, што вельмі пажадана, таму што хочацца ведаць, што вы пра нас думаеце. Всем до новых сустрэч. Жыве Беларусь! Не, вы гэта сур'ёзна?